Ёсць. Вось так, толькі б нічога не забыць. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Салют усім. Федька, а вы куды? У чароўную краіну, зусім ненадоўга. Правяду на канікулы сваю сяброўку, фею снежных сноў. І адразу вярнуся. Бываете такие феи, снежных снов. А як жа, нас фей шмат. Маёй сяброўцы зусім няма чаго рабіць да наступнай зімы. Вось яна і адпраўляецца на канікулы на паўднёвы полюс да пінгвінаў. Ну што, я паляцела, я хутенька. А вы пабудзеце тут адны? Побудем. А вы сябе добра будзеце паводзіць? Добра. Не хвалюйтесь, феечка, я за Бусликом пригляджу. А я за Яной. Мы будем клопотиться один об одном. Маі ж вы разумнікі. Вось вам цікавая кніжачка, пачытайце. Добра. А я хутенька. Ура! Яночка! Яна, о, давай на самую верхнюю поличку залезем, и будет у нас там буслянка, а? Буслик, ты что? А кто обяцал феечцы добро себе поводить? А я буслянка, чим не добра? Ну тем, что лезть на верхнюю поличку небяспечна. Можно свалиться и побиться. А, сапраўды. Про гэта я не подумал. А треба думать. Сядай, лепей будем читать казку «Морозко». Ой, не хочу про зиму. Яна мне надокучила. А про что хочешь? Пора весну. Про тое, куды знікае снег, бо зімой яго гурбы вышэй за мяне, а потым зусім няма. Чаму так? Ого! І мне цікава. Буслик, ты малайчына. Значыць, і ты гэтага не ведаеш. Не, але у нас ёсць і звычайная энцыклапедыя, і віртуальная у камп'ютары. Зараз мы ўсё хутенька высветлім. О, давай. Ага. Куды знікае снег? Пытальник. Націскаем на пошук і, калі ласка, адказ. Так читай яго хутчэй. Добра, слухай. Снег – гэта замёрзлыя кроплі вады. Так я гэта ведаю, бо ён у цёплым пакойчыку зноў ператвараецца ў ваду. Ага, мы такія эксперыменты праводзім. Памятаю. Читаю далей. Вясной, калі на вуліцы робіцца цёпла і маразоў больш няма, снег пачынае раставаць. Гэта я таксама разумею. А куды вода знікае? Бо снегу зімой бывае столькі, амаль па пояс. І калі ўсё гэта растае, то ў нас павінна быць возера, ці не, нават мора. А яго няма. Трэба яшчэ пачытаць. Давай. Так. Частка расталай воды сцякае ў бліжэйшыя вадаёмы, рэкі і азёры. І яны робяцца паўнаводнымі. Але большая частка трапляе ў глебу і насычае яе вільгаццю. І гэта сігнал для ўсіх раслін. Час прачынацца. Вось чаму вясной усё так добра расце, бо расталы снег насычае зямлю. Выходзіць, таму што вясной на вуліцы слата і лужыны трэба радавацца, бо гэта значыць, хутка ўсё расцвіце. Выходзіць так. І снег – гэта вялікі памочнік вясне. Ура! Як у вас тут весело. Ой, Федька, вы вернуліся. А я абяцала, што хутенька падарункі перадала сваёй сяброўцы, пажадала добрага адпачынку і адразу да вас. Спадзяюся, у вас усё ў парадку? У поўным парадку, не хвалюйцеся. Эх, каб мы раней ведалі тое, што ведаем зараз, мы б вашай сяброўцы таксама што-небудзь падарылі. Бо яна фея снежных снов, а мы цяпер ведаем, якая ад снега карысць вясне. Так, і куды ён знікае, калі прыгравае сонейка, таксама ведаем, бо час дарма не гублялі і пра ўсё прачыталі. Так. Я не перастаю паўтараць, якія вы ў мяне малайцы. Я так рада гэтаму. А, дарэчы, у мяне для вас таксама ёсць падарунак. Які? Мультфільм. Здорова! Глядзім хутчэй.
Ой, Ну, як вам мой подарунок? чудово. Навіть шиковний. Дякую вам, Феєчка. Такий великий дякую. Калі ласка. Ну, а зараз час рихтуватися до відпочинку. А які сни ви для нас сьогодні зготували? Ну так, які, сподіваюся, пригожі. Ну, калі я розкажу, вам буде цікаво глядіти. Кладіться у ложечки і ви, глядачі, так само. Тоді хочей побігли у ложечки. Спочатку зубки почистіть. Ой, правильно, Яночка. Значить, спочатку у ванну, а потім у ложечки. Ось так лепій. Доброї ночі, дівчинки і хлопчики. До побачення, сябри. А ад мяне чаровних снов. Довгий день, теплий день.